Побач са Слаўгарадам у калісьці невялічкай вёсачкі Кліны цячэ сіні калодзеж, магутная прыродная струя чысцюткай падземнай вады. Гэта крыніца адна з самых вядомых у Беларусі і лічыцца яна святой з цалебнай вадой. Паводле падання тут б'е з зямлі 120 ключоў. Вада як люстра, блакітны колер. Паверхня вады мае ў дыяметры каля 10 метраў. Крыніца знаходзіцца на высокім месцы ў полі. Паводле аднаго з паданняў, крыніца сіні калодзеж узнікла тады, калі ў Прапойску жыла прыгажуня Кацярына. Да яе сваталіся жаніхі. Сцяпана яна любіла, але ён быў не такі дужы, як нялюбы жаніх Іван. Яна сказала, што пойдзе замуж за таго, хто далей кіне валун самага правага высокага берага сажа. З Прапойска на ўсход на луг. Нялюбы Іван кінуў аграмісты валун якраз туды, дзе цяпер вёска Кліны. Слабейшы любы Сцяпан кінуў не так далёка. Кацярына пайшла і стала на камень нялюбага Івана і сказала: «Лепш пайду вадой служыць, чым з нялюбым жыць». Потым падскочыла, ударылася аб валун, разбілася і раптам тут жа разлілася вялікім люстрам крыніцы. Пазней, кажуць, ляснік Шэпет абыходзіў лес і каля крыніцы бачыў прыгожую русалку, якая грэбнем расчэсвала доўгія косы. Быў тады сонечны дзень. Ляснік хацеў схаваць адзенне і схапіць русалку. Пад нагой, як падкрадваўся, хруснула галінка. Русалка павярнула галаву і сказала: «А, Шэпет, будзе ў твой род патопа». Сама знікла ў крыніцы. У той жа год у яго на Пятра утапілася ў сажы дачка. Кожны год на Макаўе 14 жніўня у крыніцы правіцца набажэнства. Сотні людзей амываюцца вадой, так як свята вераць у тое, што вада здыме ўсе іхнія хваробы.